Анатоль Вертинський. Перед братней могилой читає Кіра Кургузенко. Ми так її і називаємо братній, а говорить звичай давній і святий, що павши на полі ратним і разом поховані брати. Стож, ёсць у гэтым праўды доля, яны зляглі ад куль адных, і ў долі, як у дружным доме, нішто не падзяляе іх. Там цішыня, там мір і згода, ляжаць плячо ў плячо рады. Не знае мёртвая прырода варожасці. Яны браты, Стаю перед пагорком, які магілай братнюю завём. Нібы стаю перед пытаннем горкім, а ці па-братску мы ў жыцці жывём.